Небяспечны шлях у Анапу. Беларускі аўтобус на Браншчыне трапіў пад удар дрона. Па бензін у Беларусь. Расейцы шукаюць магчымасцяў заправіць аўты. Замежнікі замест беларусаў. Чаму не ўдаецца утаймаваць недахоп працоўных? Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Чарговы беларускі пасажырскі аўтобус трапіў пад удар дрона ў Расіі. Інцыдэнт адбыўся сёння каля поўдня на аўтастанцыі паблізу памежнага пункту пропуску Красны камень у Бранскай вобласці. На борце было 19 пасажыраў і 2 кіроўцаў. Паводле айчыннага міністэрства аховы здароўя пацярпелі 3 асобы. Беларускіх грамадзянаў спецтранспартам даставілі на радзіму, аказалі дапамогу ў Гомельскай абласной клінічнай бальніцы і адпусцілі дадому. 6 расейцаў, якія таксама ехалі ў гэтым аўтобусе, пакуль застаюцца ў пункце часовага размяшчэння. За сітуацыяй сачыў Руслан Ігнатовіч. Паводле першапачатковай версіі, якую падало інфармацыйнае агенцтва Белта са спасылкаю на беларускага перавозніка, дрон трапіў у лабавое шкло. Пазней выданне паведаміла, што аўтобус быў на стаянцы, а выбух адбыўся ў непасрэднай блізкасці ад яго. На кадрах жа відаць, што выбіта бакавое шкло. Дзяржсакратар Савету бяспекі Беларусі Александр Вальфовіч заклікаў беларусаў устрымацца ад паездак у Расію, асабліва ў прымежныя вобласці, і дадаў, што транспарт з Беларусі быў зачэплены асколкамі ненаўмысна. Упаў па дарозе паміж 2 трасамі. Пры гэтым следчы камітэт Расіі паводле факту здарэння завёў крымінальную справу па артыкуле «Тэрарызм». Масква ўскладае адказнасць за атаку на збройныя сілы Украіны. У прыватнасці пра гэта заявіў амбасадар Расіі ў нашай краіне Барыс Грызлоў. Кіеў афіцыйна сітуацыю пакуль не каментаваў. У меня такое стойкое ощущение складывается, такой вот привкус металлический о том, что все-таки есть какие-то силы в Российской Федерации, которые хотят видеть все-таки Республику Беларусь еще более вовлеченную в эту войну. Еще, скажем так, лишить Александра Лукашенко каких-либо иных аргументов, чтобы не влезать в эту войну. Як стало вядома нашему телеканалу, на фоне чарговага інцыдэнту перавознік «Сталіца», які здзейсняў сённяшні рэйс, адмяніў усе перавозкі ў Анапу. Подскажите, пожалуйста, мы хотели покупать билеты у вас в Анапу на 6 число, а вы не будете отменять рейс вот из-за того, что сегодня случилось? Можно будет бронировать? Мы отменили рейс, там, да, все рейсы отменены и туда, и обратно. Нягледзячы на рост рызыкаў у прымежных расійскіх рэгіёнах, Гомель застаецца асноўным транзітным хабам для аўтобусных рэйсаў у Расійскую Федэрацыю. Згодна з раскладам руху, штодня адсюль адпраўляюцца аўтобусы ў Бранск, Новазыбкаў і Почап. Таксама застаюцца маршруты ў Курск, рэгіён, які рэгулярна трапляе пад паветраныя атакі. Акрамя таго, праз Гомель праходзіць інтэнсіўны поток штодзённых рэйсаў на Маскву з Мазыра, Веткі і Рэчыцы, маршруты якіх пралягаюць праз Клінцы і Бранск. Пры гэтым перавознікі і тураператоры шчыра заяўляюць, што на тэрыторыі Расіі не гарантуюць пасажырам бяспеку. Такую гарантию вам не даст ни одна турфирма. То есть турфирма не несет ответственности за пассажиров на территории России, я правильно понимаю? Все пассажиры застрахованы, как только они садятся в автобус. Гэта ўжо другі падобны выпадак у рэгіёне за апошнія 3 дні. Нагадаем, 17 чэрвеня пад атаку беспілотніка трапіў аўтобус, які вёз дзіцячую футбольную каманду з Рэчыцы ў Геленджык. Тады раненні рознай ступені цяжкасці атрымалі 8 чалавек, сярод якіх было 6 дзяцей. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Дэфіцыт паліва ў Расіі выклікаў хвалю ахвотных набыць запаветную вадкасць у Беларусі. Машыны з расійскімі нумарамі літаральна акупавалі беларускія запраўкі ў памежных рэгіёнах. Актыўна заліваюць каністры з палівам і самі беларусы. Паўстае пытанне, як хутка такі народны бензатрафік працягне дэфіцыт паліва ў Беларусі. Зміцер Смак. Поўны бак і багажнік забіты каністрамі. Здымкі з беларускіх заправак, што трапляюць у медыі, як рэха паліўнага калапсу ў Расіі. Здесь просто вот таким образом ситуация обстоит. Забрал просто все, заправку закрыли. Запасаюцца беларускім палівам не толькі расейцы з суседніх рэгіёнаў, але і самі беларусы, якія бачаць, што адбываецца ў суседзяў.
Пасля удараў украінскіх дронаў па расійскіх НПЗ спачатку бензін знік у Крыме, а потым дэфіцыт нібы эпідэмія выправіўся па рэгіёнах России. Проплаченные известные блогеры Башкирии сглаживают ситуацию, говорят, что это все искусственный вызванный ажиотаж. Мы просто видим, какова реальность. Неўзабаве паліва знікла нават у еўрапейскім анклаве России. Вообще не думал, что Калининграда коснется такая проблема. Это вообще кошмар. Пасля атакі на маскоўскі НПЗ улады пачалі звозіць у сталіцу бензін з рэгіёнаў. Напрыклад, у Іркутскай вобласці загадана адпраўляць у Москву 60% ліміту паліва. Рэзервы хутка расталі. Что такое 10 литров? Включи колонку, Кадры з расійскіх заправак нібыта з фільму пра паліўныя бойкі «Шалёны Макс». Чэргі фураў да заправак сталі амаль бясконцымі. 35 километров, все стоят на заправку. Але паліўнае рабаванне рэгіёнаў не выратавала расійскую сталіцу, дзе зніклі нават знакамітыя заторы, якія дагэтуль не маглі адолець дзесяцігоддзямі. Усяго 4 балы ў гадзіну пік. Заправіцца цяпер як сарваць джекпот у латарэі. Сотні тысячаў загінулых на вайне так не кранулі гонору расіянаў, як пустыя бакі. Праклёны на адрас чыноўнікаў гучаць усё грамчэй. Миллер досечен, вы идите вообще. Владимир Владимирович Путин, что происходит в нашей России, в стране, в нашей могущественной? З'ездзіць па паліва ў Беларусь для многіх расіянаў цяпер адзіная магчымасць заліць бак. У Беларуснафте прызнаюць, попыт расце. Много приезжает соседей в нашу страну. На сегодняшний день никаких ограничений, никаких лимитов на приграничных заправочных станциях либо других объектов нет. Возникает некоторый спрос. Аднак, што будзе далей з улікам таго, што ў полымі вайны расейцы ўжо згубілі чвэрць сваёй нафтаперапрацоўкі. Лукашенко абяцаў Маскве дапамагчы палівам. З пачатку года пастаўкі беларускага бензіну ў Расію выраслі ў 13 разоў. Але далей улады Беларусі самі рыскуюць застацца без паліва. Мяркую, што беларускія ўлады яны улічаць вопыт, які быў з бульбай, і не дазволяць і не вывезуць увесь бензін у Расію, які яны калісьці вывозілі бульбу. Нават калі беларускія НПЗ аддадуць расейцам усё паліва, іх патрэбаў гэта не закрые. 2 танкеры з бензінам накіравала ў Расію Індыя. Аднак гэтых 60 тысяч тоннаў не хопіць нават на дзень. Патрэбна ўдвая больш. А сам факт, што расейцы прадаюць індыйцам танную нафту, а купляюць дарагі бензін, б'е па расійскай эканоміцы і рэпутацыі. Плямай на крамлёўскі гонар паклалася і гуманітарная дапамога на 50 тысячаў тонн бензіну ад Казахстану. Таксама кропля ў моры попыту. Я сейчас все слышу. А ну быстро мне топливо дали, Неўзабаве уладам Беларусі прыйдзецца абараняцца ад расійскіх гастралёраў, канстатуюць эксперты. Ну мы ж гэта ўсё бачылі, господи. Мы бачылі гэтыя патрулі на мяжы, якія там не пускаюць выязджаць там гэтыя машыны і гэтак далей, да. Ну вядуць якія-небудзь, у крайнім выпадку вядуць якія-небудзь абмежаванні на заправку. Далей сітуацыя будзе толькі пагаршацца. Гэтай ноччу украінскія дроны разбамбілі ніжагародскі НПЗ, што яшчэ працягваў паіць бензінам Маскву. У адказ расейцы ударылі па Кіеве. Верагоднасць новай эскалацыі расце з колькасцю загінулых, што кожную гадзіну знаходзяць пад руінамі жылога дому. Беларускі НПЗ ўжо не раз гучалі ва ультыматуме Зяленскага Лукашэнку, а той прызнаваў, што не ў стане іх абараніць. Зміцер Смак, Белсат. Прынамсі, 21 забіты і больш як 80 параненых. Уначы Расія абстраляла Кіеў ракетамі і дронамі. Паводле украінскіх уладаў пашкоджанні зафіксавалі ў 3 дзясятках лакацый у 7 раёнах гораду. Пераважна гэта жылыя дамы і аб'екты цывільнай інфраструктуры. Паветраная трывога ў горадзе працягвалася 11 гадзінаў. Найбольшае разбурэнне атрымаў жылы дом у Дарніцкім раёне. Там абрынулася 6 паверхаў. Працягваецца пошукава-выратавальная аперацыя. Пад заваламі шукаюць людзей. На заўтрашні дзень у горадзе абвешчаная жалоба. Знішчаны таксама склад украінскага чырвонага крыжа. Пад маштабныя абстрэлы трапілі і іншыя вобласці ўкраіны. Ёсць ахвяры. У Міністэрстве абароны Расіі пацвердзілі маштабны ўдар па Кіеве. У ведамстве сцвярджаюць, што разбурылі прадпрыемствы украінскага ваенна-прамысловага комплексу ў Кіеве і вобласці, а таксама інфраструктуру ваенных аэрадромаў у 5 вобласцях.
Агентство ўнутранай бяспекі Польшчы падзялілася падрабязнасцямі пра затрыманых 25 чэрвеня грамадзянах Беларусі і Польшчы, якія паводле звестак ведомства працавалі на беларускую выведку, прынамсі ад мінулай восені. На замову беларускай выведкі і за грошы беларускай выведкі яны ездзілі па рознага кшталту актыўнасцях беларускай дыяспоры ў Польшчы, перадусім у Варшаве. На замову рэжыму Лукашэнкі рабілі фота і відэа, высылалі ў Беларусь. А расійская і беларуская прапаганда выкарыстоўвала матэрыялы ў сваіх мэтах. Паводле пракуратуры, 19-гадовы беларус Алексей Б. быў у Польшчы легальна і працаваў афіцыянтам. На рашэнне суда яго ўзялі пад варту на 3 месяцы. 44-гадоваму паляку Рафалу Г. забаранілі пакідаць краіну, забралі пашпарт і абавязалі рэгулярна адзначацца ў паліцыі. Акцыя стала працягам вялікай справы пра шпіянаж. Летась у межах гэтай справы Агентства ўнутранай бяспекі Польшчы затрымала 5 асобаў, сярод якіх 3 беларусаў і 2 грамадзянаў Украіны. Расследаванне працягваецца, спецслужбы не выключаюць новых затрыманняў за шпіянаж. У нафтавага гаманца Лукашэнкі Мікалая Вараб'я журналісты-расследавальнікі знайшлі новы бізнес з мільярднай выручкай. Пасля ўвядзення супраць яго санкцыяў бізнесовец рэгулярна стварае новыя фірмы, якія афармляе на давераных асобаў. Адной з такіх кампаніяў стала Mineral Goods Trade. Яна з'явілася напрыканцы 2022 года ў Наваполацку. У гэтым горадзе Варабей пачынаў сваю бізнес-кар'еру. Уласнікам кампаніі Mineral Goods Trade запісалі Кірыла Бяляева, жыхара Наваполацку, які ўсё жыццё працаваў у энергетыцы і нават не змог уцямна патлумачыць журналістам, як ён стаў уладальнікам фірмы з мільярднай выручкай. Кіраваць жа паставілі Андрэя Шышко, чалавека, які да гэтага шмат гадоў працаваў на іншых прадпрыемствах Мікалая Вараб'я. Фірма паспяхова прадавала нафтапрадукты праз Расію, краіны Азіі, абыходзячы санкцыі. Сувязь кампаніі з гаманцом Лукашэнкі выявілі, калі кампаніі Mineral Goods Trade перадалі ва ўласнасць турыстычны комплекс «Чырвоны бор» і некалькі рэстаранаў у Віцебскай вобласці, якія належалі Мікалаю Вараб'ю. Мы бачым, што гэта не проста нейкія кампанія ніяк не звязаная з Вараб'ём. Мы бачым, што людзі, якія там кіруюць гэтымі кампаніямі, я маю на увазе кампанію Mineral Goods Trade, альбо людзі, якія валодаюць гэтымі кампаніямі, я маю на увазе кампанію Logistic Energy, там працуюць людзі Мікалая Вараб'я. То бок фірмы новыя, створаныя пасля санкцый, і туды нанятыя адмысловыя менеджеры, якія даўно працуюць у абойме Вараб'я. То бок все зроблена дзеля абыхода санкцый. На рынку вакансіяў стабільны дэфіцыт кадраў, асабліва ў дзяржаўным сектары. Беларусы выбіраюць працу ў прыватнікаў. У той жа час расце колькасць працоўных мігрантаў. Толькі ў першым квартале да нас прыехалі працаваць 17 000 замежнікаў. Пры такой дынаміцы па выніках гэтага года агульная колькасць працоўных мігрантаў складзе 114 000. Аднак ці ўсе, хто прыехаў, трапляюць на афіцыйную працу і плоцяць падаткі. Юлія Цяльпук. Менскі трактарны завод, больш чым 40 асноўных і дапаможных вытворчасцяў. Штат каля 15 000 чалавек. Летась яны сабралі 39 000 трактароў. 2,5 трактара на аднаго работніка. Маглі сабраць звыш 42 000 трактароў, калі б закрылі дэфіцыт кадраў. На гэты момант у пошуку 1300 асобаў. На менскім аўтамабільным заводзе вакантныя 1900 месцаў. Чаму так адбываецца? Табе трэба хадзіць на нейкія мерапрыемствы, на которые тебя отправят вдруг. Плюс, гэта савецкая сістэма. На гэтых заводах яны старыя, на іх пабудавана як старая сістэма кіравання вытворчасцю, так і старая сістэма наогул менеджменту. Паводле афіцыйнай статыстыкі, большасць беларусаў уладкаваныя ў прыватным сектары. Дзяржаўныя ж прадпрыемствы ў траўні прынялі на працу каля 55 000 чалавек, а звольнілі 65 700. Колькасць звальненняў вырасла амаль на 9% у параўнанні з траўнем мінулага года. Запрошаныя ў Беларусь замежнікі пакуль не спрыяюць збалансаванню рынка.
Супольна з Мінпрацы пашыраем пералік дэфіцытных прафесіяў. Прапануем адмяніць спецыяльныя дазволы, напрыклад, лекарам-інтэрнам, правізарам і іншым спецыялістам, паколькі наймальнікі вельмі зацікаўленыя ў тым, каб да іх ехалі замежнікі. Паводле дэпартаменту грамадзянства і міграцыі МУС, летась у краіну прыехалі працаваць звыш 48 тысяч замежнікаў і асобаў без грамадзянства. Сёлета ў першым квартале яшчэ амаль 17 тысяч. Аднак, паводле МУС, на гэты момант у эканоміцы занятыя толькі 35 тысяч замежнікаў. Пытанне, дзе згубілі яшчэ 30 тысяч. Здесь і працуюць, але не зусім легальна. Заробак у канвертах застаецца ў Беларусі праблемай, таму і такое можа быць. А можа яны і нават не ўладкаваныя. Частка замежнікаў запаўняла рынкі ў беларускіх гарадах і мястэчках, з чым дзяржава ўжо пачала змагацца метадам забароны. Калі замежнік прыехаў паводле спрошчанай працэдуры, не можа гандляваць без рэгістрацыі юрыдычнай асобы. Антырэкламу Беларусі ў вачах мігрантаў робяць і сілавікі. Сталіся рутынаю праверкі дакументаў па месцы рэгістрацыі замежнікаў. У справаздачах кантралёры хваляцца эфектам раптоўнасці і колькасцю выдвараных з краіны. Юлія Цяльпук, Белсат. «44 еўрадепутаты падпісалі ліст на імя прэзідэнта ФІФА Джанні Інфантына з заклікам адмяніць рашэнне аб допуску расійскай зборнай да першага ў гісторыі чэмпіянату свету па футболе сярод юнакоў да 15 гадоў, які пройдзе ў кастрычніку ў Азербайджане. Прычына – расійская агрэсія супраць Украіны. Удзел Расіі можа справакаваць байкот спаборніцтваў іншымі краінамі і быць выкарыстаны Крамлём як інструмент прапаганды. Прадстаўнікі Еўрапарламенту патрабуюць перагледзець допуск расійскіх спартоўцаў да таго часу, пакуль Масква не спыніць ваенных дзеянняў, не сядзе за стол перамоваў і не забяспечыць вяртанне гвалтоўна вывезеных непаўналетніх украінцаў. Решение со стороны ФИФА включает то, что российская команда будет участвовать со своими национальными символами, с российским триколором. И я хочу только сказать, что этот флаг очень часто я вижу на российских танках, которые значит, продолжают военные действия на территории Украины, против Европы. Поэтому, когда мы видим российский флаг, который развешивается в оккупированных территориях, и мы увидим этот флаг значит, на стадионах, ну, это как-то несопоставимо. Это, по-моему, то, что и поощрило нас, кстати, написать это письмо, потому что или мы серьезно занимаемся международным спортом, поощряем сотрудничество между странами, или мы таким образом делаем легализацию оккупации и агрессии. Чарговыя матчы 1/16 фіналу чэмпіянату свету па футболе сенсацыяў не прынеслі. Аднак паказалі еўрапейскім камандам, што недаацэнка суперніка на такой стадыі можа дорага каштаваць. Каманды Англіі і Бельгіі былі блізкія, каб паўтарыць лёс нямецчыны і скончыць барацьбу на чэмпіянаце ўжо ў першым матчы накаут-раунду. Аднак неверагодныя камбэкі дазволілі гэтым зборным прайсці далей. Падрабязнасці гульнявога дня ў нашым наступным матэрыяле. На першай стадіі плэй-офф чэмпіянату свету зборная Англіі атрымала валявую перамогу над Дэмакратычнай Рэспублікай Конга 2-1. Старт матчу ў Атланце выйшаў ашаламляльным для каманды Тухеля, якая прапусціла гол ужо на 7-й хвіліне. Родапачынальнікі футболу былі блізкія да катастрофы, але дубль Гэри Кейна не дазволіў адбыцца яшчэ аднаму краху топ-зборнай. У 1/8 Англія згуляе з Мексікаю, якая перамагла ў першым накаут-раўндзе Эквадор. Не менш драматычным выдаўся двубой у Сіэтле, дзе Бельгія і Сенегал выдалі сапраўдны футбольны трылер, а скончылі гуляць толькі на 132-й хвіліне. Асноўны час завяршыўся ўнічыю 2-2. Лёс пуцёўкі ў 1/8 фіналу вызначыў Юрый Тылеманс, які дакладна рэалізаваў пенальці пасля працяглага відэапрагляду. З 2015 года я апранаюся як гэты Абелікс на матчы супраць французскай каманды. І я захаваў гэты касцюм і цяпер, таму што ён адпавядае майму характару. У выніку крыўдная параза Сенегалу, а з другого боку воля і характар Бельгіі. У наступным раўндзе бельгійцы сустрэнуцца са зборнай ЗША.
Усе тры каманды гаспадыні цяперашняга чэмпіянату свету пераадолелі першую стадію плэй-офф. Услед за Канадай і Мексікай свой матч 1/16 фіналу пакінула за сабой і каманда з Залучаных Штатаў Амерыкі, якая перайграла Боснію і Герцагавіну 2-0. Гэта проста шыкоўна. Я глядзеў чэмпіянат свету 2002 года, калі яны выйгралі свой матч у плэй-офф. І як цудоўна зноў убачыць такую перамогу. Нападнік Босніі і Герцагавіны Эден Джека перапісаў гісторыю мундыялю. Ён ва ўзросце 40 гадоў і 106 дзён стаўся першым палявым гульцом, якому за 40, які згуляў у матчы плэй-офф чэмпіянату. У гэтай сустрэчы нападнік амерыканцаў Фаларин Балагун за грубы фол атрымаў на 64-й хвіліне наўпроставую чырвоную картку. Балагуна, які з 3 галамі уважаецца найлепшым бамбардзірам сваёй зборнай на турніры, будзе сур'ёзна не хапаць на гульні з Бельгіяй. Увечары о 22 гадзіне паводле менскага часу зборная Аўстрыі у Лос-Анджелесе паспрабуе даць бой моцнай камандзе Іспаніі. А ўжо о другой ночы заўзятараў чакае сапраўднае футбольнае баляванне. У Таронта сыдуцца дружыны Партугаліі і Харватыі. Чарговы гульнявы дзень 1/16 фіналу скончыцца ў Ванкуверы, а з 6 раніцы наймацнейшая выявіць сярод Швейцарыі і Алжыру. Павел Алейнікаў, Александр Попко, Белсат. Гарачыня зменіцца залевамі. Прахалоднае паветра прыйдзе ў Беларусь ужо ў бліжэйшыя дні. Назаўтра сіноптыкі абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі не па ўсёй краіне, як апошнімі днямі, а на паўднёвым усходзе. Там чакаюцца навальніцы і шквалісты вецер. Будьце пільнымі. У аб'ектыве на гэтым усё. Больш інфармацыі ў сацыяльных сетках і на старонцы нашага тэлеканалу. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Алесем Залеўскім. Так, вітаю, шановнае гаспадарства. Ну, гарачае лета і сапраўды навіны даходзяць. І вось у гэты момант старшыня Рады бяспекі Беларусі, увага, заклікаў беларусаў устрымацца ад паездак у Расею. Абмяркуем у прыватнасці гэта, ну і другі беларускі аўтобус за 3 тыдні мае інцыдэнт з дронамі ў Бранскай вобласці. Паспрабуем разабрацца, дык што ж там адбылося, ну і апошнія заявы Александра Вальфовіча, вось якую толькі што я агучыў, таксама разбяром. Ну і другой тэмай не менш важнай, ці можа паліўны крызіс у Расеі ўжо ў найбліжэйшы час ударыць і па беларускіх кіроўцах. Пра гэта і не толькі ўжо праз некалькі хвілін у жывым эфіры. Студыя Белсат, праз імгненне, гаспадарства, заставайцеся з намі. Гаспадарства, гэта студыя Белсат, Анастасія Русецкая, Алесь Залеўскі. І пачынаем традыцыйна з пытання, якое мы для вас рыхтавалі. Сёння пытанне простае на адзін погляд, а магчыма, для ўлада ўсё ж такі будзе складаным. Мы пытаемся ў вас, ці, на вашу думку, адменіць Беларусь рэгулярныя рэйсы па небяспечнай тэрыторыі Расеі? Бо, як вядома, сёння пад удар дрона ўжо другі аўтобус на тэрыторыі Расеі з беларускімі пасажырамі. Беларускі аўтобус трапіў пад удар. Так, менавіта. Так, мы да гэтай тэмы абавязкова вернемся ў размове з Уладзімірам Жыхарам літаральна праз 15 хвілін, а пакуль звяртаемся да іншай не менш цікавай і важнай тэмы. Расійскі паліўны крызіс ужо выходзіць за межы самой Расеі. Кыргызстан афіцыйна звярнуўся да Беларусі з просьбай аб продажы бензіну. У памежных з Беларусю расійскіх рэгіёнах захоўваюцца чэргі і абмежаванні на запраўках. Пакуль беларускія АЗС працуюць без абмежаванняў, але ўжо ёсць прыкметы, што крызіс падбіраецца бліжэй. Кыргызстан, які раней залежаў ад расійскага паліва, цяпер шукае дастаўнікаў у Беларусі і іншых краінах. У памежных расійскіх рэгіёнах захоўваюцца чэргі і ліміты на продаж бензіну. А ў Беларусі, як кажуць мясцовыя жыхары, ужо амаль зніклі з продажу металічныя каністры. Іх масава скупляюць тыя, хто едзе ў Расею. Эканамісты нагадваюць, беларускія НПЗ могуць пакрыць толькі невялікую частку расійскага дэфіцыту, але крызіс зацягнецца, наступствы могуць адчуць і беларускія спажыўцы.
Пры гэтым, магчыма, не толькі негатыўныя наступствы, а можа і пазітыўныя. Зараз даведаемся ад нашага першага спікера. Александр Кнырович, прадпрымальнік, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце. Вечар добры вам. Добрый вечер. Добрый вечер. А да таго ж яшчэ і ментар многіх бізнесаў беларускіх. Таму першае пытанне будзе наступнае. Я паглядзеў, што ну, можа, не ў Смаленску, але ўжо там далей у Расіі розніца кошту паліва ў Беларусі з Расіі можа ў 3-4 разы нават мець месца, калі перапрадаваць, там да 400 рублёў даходзіць кошт. Вось, ну і адпаведна падумаўшы, вот взяць пару каністраў, нават тыя дазволеныя 2 па 20 літраў, металічныя, 40 літраў, один раз матнуцца, а за дзень можна і некалькі разоў матнуцца, можа і 2 разы матнуцца. Дык гэта можна сабе зарабіць беларусам неблагія грошы. Як вы ацэньваеце устойлівасць такой бізнес-мадэлі, як яна доўга можа мець месца у нашай краіне, у нашай сітуацыі? Ну, я бачу, што вы вельмі добра разумееце ў бізнесе і нагадаю нашим гледачам аб тым, што беларусы, канешне, прафесіяналы у такіх справах. Я нагадаю, як ездзілі так званыя бензавозы з Беларусі да Літвы, да Польшы таксама. Розніца тады была меней за $1, канешне, магчыма, ў 2 разы была гэтая розніца, але 80 літраў бензіна, прывезённых у Volkswagen Passat, дазвалялі акупіць гэтую паездку і нешта яшчэ зарабіць. І паміж Беларусіяй і Расіяй няма такіх жорсткіх межаў, якія ёсць паміж Беларусіяй, Літвой і Польшай. Таму, канешне, зараз гэты бізнес павінен квітнець. Ну, бізнес, канешне, у косках, таму што, канешне, гэта, па-першае, ну, не вельмі законна, а па-другое, гэта, канешне, вельмі умоўна і вельмі хутка павінна скончыцца, таму што, ну, мы разумеем, што та плынь, якая пацячэ беларускага бензіну праз гэтыя запраўкі ў памежных зонах, яна павінна быць спынена на межы. Чаму? Таму што дэфіцыт бензіна, як вы ўжо адзначылі, канешне, у Беларусі, прабачце, у Расіі складае сегодня амаль 30%. Гэта тое, што удалося разбамбіць ВСУ, і таму, канешне, весь беларускі бензін, калі яго прадаць у Расію, не пакрое і 1/3 ад гэтага дэфіцыта. Таму, канешне, я бы прапанаваў ўсё ж таки беларускай дзяржаве прадпрымаць некаторыя меры, каб прыпыніць вось такі свабодны рух бензавозаў, ну, у косках, канешне, бензавозаў з Беларусі да Расіі. Штосьці, канешне, людзі заробяць, а штосьці зарабляе, канешне, і дзяржава на гэтым, але, канешне, гэта небяспечна. Так, давай. Менавіта пытанне, канешне ж, всіх хвалюе, ці будзе дэфіцыт на запраўках з улікам такога падвышанага, моцна падвышанага попыту. Я нагадаю, што зусім нядаўна, на днях, у эфіры СТВ начальнік управлення забеспячэння вуглевадароднай сыравіны і рэалізацыі прадукцыі Беларуснафта Валера Трошченко, ён казаў, гэта звычайны сезонны попыт, традыцыйны, мы да яго гатовыя. Ці сапраўды гэта застанецца так, што яны будуць гатовыя? Ці ўсё ж такі аўтаўладальнікі ўбачаць недахоп і сур'ёзныя чэргі? І ці ёсць у нас рэзервы, вось, спадар Александр, так. Ну, слухайте, Беларусь можа прадукаваць бензіна ў разы болей, чым яе патрэба сама ўнутраная. Таму как бы няма праблемы з тым, што няма нафты на перапрацоўчых комплексах. Няма праблемы ў тым, што перапрацоўчыя комплексы вырабляюць, ну, нешта, і яно как бы кудысьці дзяецца. З гэтым няма праблемаў, і гэты чыноўнік, канешне, мае рацыю. Але ў мяне пытанне, а што будзе на памежных, менавіта ў памежных районах. Вось там у нас, конечно, есть великая пагроза, что чарги з расійцаў, ну, просто выцягнуць весь бензин, які ёсць на гэтых заправках, і будзе просто недахоп, потому что яны будуць не паспяваць давазіць. Я бы не быў такі пазітыўны, такі упэўнены з пункту гледжання чыноўнікаў. Чаму? Таму што топлівны крызіс у Расіі не спыняецца. І далей будзе толькі горш. Таму што украінскія ВСУ, конечно, летаюць сёння ўжо і да Омска, не кажучы пра Арэнбург. Таму я бы яго аптымізм трохі прытушыў. Пакуль у памерах усей краіны я б не казаў, што мы чакаем некага топлівнага крызіса, але вось лакальна ў Магілёўскай вобласці, ў Гомельскай вобласці я бы быў бы вельмі асцярожны і прапанаваў бы сёння вводзіць абмежаванне на гэтых самых межах паміж Беларусіяй і Расіяй, таму што яны могуць пабачыць вельмі
цікавую ў косках карціну на вось гэтых памежных запраўках, памежных рэгіёнах. Але тут таксама паўстае пытанне абмежавання для каго? Ці агулам можна купіць не больш за пэўную колькасць літраў паліва, альбо ўсё ж такі яны маюць менавіта абмяжоўваць тых, хто прыязджае з Расіі? Ну, гэта вельмі цікавае пытанне, як у рамках саюзнай дзяржавы можна занимацца такой дыскрымінацыяй. Ці можна, ці мажліва гэта ўвогуле, так? Забараняць расійцам і не забараняць беларусам. Гэта ўжо вельмі небяспечна, але з палітычнага пункту гледжання, а ніяк не з эканамічнага пункту гледжання. Таму, канешне, гэтыя прапановы, напэўна, будуць распаўсюджвацца, на жаль, і на беларусаў, і на расійцаў. Ну, мы ж все ж таки одна дзяржава, мы ж один братэрскі народ, падаецца, так, казалі. Поэтому... Так. Я вас, выбачайце, пераб'ю, бо я ведаю, што і у вас мала часу, і у нас наступная ўжо тэма. Але вось Александр Вальфович, калі казаць пра палітыку, пра палітычныя заявы, зрабіў сёння такую заяву, нягледзячы на тое, што мы адзін народ, там і гэтак далей, ён рэкамендаваў беларусам не ехаць у Расію. Молодец. Я его, конечно, подтрымліваю всеми руками, больше за то я подтрымліваю менавіта зараз пабудову межы, сапраўдную межу паміж Беларусью и Россией, потому что то, что адбываецца России, небяспечна не с пункту гледжання бензина, а с пункту гледжання ввогуле, ведаеце, войны, с пункту гледжання ў першую чаргу войны. Але я зверну вашу увагу на вось гэты выпадак з дронамі, які можа правядзе такую нашу трохі мостик паміж мною наступным экспертам. Папярэдні выпадак, які быў некалькі тыдняў таму, не выклікаў заяву МЗС наконт таго, што трэба ввогуле не ездзіць у Расію. Больш за тое, тая заява была вельмі такая шматслоўная, але ў ёй не былі назначаны дакладныя рэгіёны Расіі, якія знаходзяцца побач з фронтам, куды не трэба ехаць. І таму агулам і МЗС, і цалкам беларуская дзяржава не адпрацавала на тое, каб не было вось такіх выпадкаў, які быў сёння з наступным беларускім аўтобусам. Ну вось і пабачым, наколькі далёка у сваіх дзеяннях яны могуць пайсці з абмежаваннямі вось па продажу гэтага паліва, які цяпер дэфіцыт у Расіі, адпаведна, павышаны попыт у Беларусі. Дзякуй вялікі за размову. Александр Кнырович, прадпрымальнік, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера», быў з намі на відэасувязі. Так, да наступнай тэмай. Кажуць, снарад двойчы у адну варонку не трапляе. Але на той самай бранскай трасе па дарозе на поўдзень Расіі зноў быў атакаваны аўтобус з беларускімі пасажырамі. Праўда, гэтым разам ён быў напалову пусты, пацярпелі 3 асобы, 2 кіроўцаў і пасажыр. Паводле дырэктара кампаніі-перавозніка удар прыпаў на лабавое шкло. Пазней у медыях з'явілася іншая інфармацыя, што аўтобус быў на стаянцы, а выбух адбыўся ў непасрэднай блізкасці ад яго. На кадрах відаць, што выбітыя бакавыя шыбы дзвярэй пасажырскіх. У салоне было 19 пасажыраў, это тое, што мы ведаем афіцыйна, якія ехалі на адпачынак у Анапу. Яны ўжо ў Беларусі, а Гомельская абласная лекарня паведаміла Белта, што пацярпелых адпусцілі дадому. Расійскія ўлады адразу абвінавацілі ва ўдары ўкраіну, афіцыйны Кіеў пакуль не каментаваў новы інцыдэнт, а з боку Беларусі дзяржсакратар Савету бяспекі Александр Вальфович, уже сёння мы прыгадвалі, назваў здарэнне, увага, выпадковым і заклікаў беларусаў устрымацца ад паездак у Расіі. Гэта другі выпадак на тым самым маршруце за апошні час. 17 чэрвеня стала вядома пра атаку дрона на беларускі аўтобус, які вёз на поўдзень дзіцячую футбольную каманду. Тады загінула адна жанчына і пацярпелі прынамсі 6 дзяцей. Пры гэтым беларускае міністэрства замежных справаў пасля першага інцыдэнту выдала заяву, што неабходна, цытата, цалкам выключыць паездкі грамадзянаў у зоны канфліктаў, раёны ваенных дзеянняў і прылеглыя рэгіёны. Так, падзея знаходзіцца ў развіцці. Вось толькі што мне падказваюць калегі, што все-таки ў Кіева была афіцыйная рэакцыя. Яны акрэслілі гэта як чарговая правакацыя. Так, ну і я таксама перад гэтай тэмай паведаміў, што нібыта быў атакаваны аўтобус, но але як вынікае вось з тлумачэнняў Александра Вальфовича, гэта быў выпадковы інцыдэнт. Што ж гэта сапраўды было? Цяпер паспрабуем высветліць з Уладзімірам Жыгарам, прадстаўніком Белполу. Вечар добры вам, спадар Уладзімір.
Добрый вечер. Добрый вечер. Ёсць у вас ужо разуменне, што там адбылося ў Бранскай вобласці, карціну, хоць больш-менш? Честно говоря, нет. На першае, канешне ж, увагу звяртаюць пашкоджанні, якія мы прынамсі бачым на відэа. Мы бачым такая адносна роўненькая, калі можна так сказаць, дзірка ў шкле, бакавым шкле, гэта пасажырскія дзверы. На вашу думку, якім чынам такое пашкоджанне магло адбыцца, ці сапраўды, калі побач выбухнуў дрон, так як па апошняй інфармацыі медыяў адбылося, то такое пашкоджанне аўтобус мог отрымать? Ну, безусловно, такое повреждение он мог получить. Здесь же главный вопрос, что это был за дрон, какое количество взрывчатки он на себе нес. Поэтому здесь, наверное, самое главное вообще во всей этой ситуации, потому что это очередной инцидент, который, в общем-то, я считаю, по нашему мнению, по моему мнению, к этому инциденту, естественно, причастны россияне. За ними такое и раньше, в общем-то, просматривалось и прослеживалось. И это очередная такая попытка немножечко поднять градус и как-то влиять на Лукашенко. Ну, а те белорусы, которые ездят, для которых до сих пор война — это какие-то картинки в ТикТоке, либо там в Инстаграме, либо в Фейсбуке, ну, вот они должны понимать, что война находится слишком близко. Беларусь, в общем-то, в этом участвует в той или иной мере. И они, посещая Россию, в общем-то, невзирая на всю ту ситуацию, которая есть, но они рискуют своей жизнью и здоровьем. Так, ну пакуль што Вальфович кажа, што гэта быў выпадковы інцыдэнт, што дрон нібыта ўпаў на дарожнае палатно паміж паласой. Ну, тэарэтычна мы можам сабе гэта уявіць, што украінскія дроны сапраўды цяпер штодзённа атакуюць расійскую тэрыторыю і, адпаведна, маглі збіць так, там, расійскія ПВО, напрыклад. Так, і гэты дрон вось як падаў, так і ўпаў. Побач з аўтобусам было пашкоджаны так, гэтыя дзверы, напрыклад. Так. Бо калі взяць вось за версію, што гэта правакацыя з боку Расіі, дык, па-першае, ну, як бы вельмі умоўныя пашкоджанні, так, то бок градус тут няма нават летальных сыходаў, так, мінулым разам адбылася трагедыя, загінула жанчына, цяжарная, яшчэ, як аказалася, дзеці пацярпелі моцна. Ну, тут так больш пытанняў хутчэй пакідае, так, гэтая гісторыя, плюс да таго, раз Расія хоча прыцягнуць Лукашэнку, так, ці там Беларусь у вайну, это выклікала адваротную рэакцыю. Вальфович на агул заявіў, што нам, беларусам, лепш не ездзіць у Расію. Там наступны крок, так это ўжо сапраўдную мяжу узвадзіць з гэтай краінай. На вашу думку, што адбываецца цяпер у беларускіх уладаў, так, як яны гэта ўспрымаюць, што можа быць наступным крокам сапраўды ў гэтай сітуацыі, улічваючы паліўны крызіс. Ну і мы бачым просто колоссальный рассинхрон с пропагандой, которая займае расійскі бок. При гэтым беларускія афіцыйныя асобы, чыноўнікі займаюць нейтральны бок. Ну, для пропаганды, я думаю, еще скоро подвезут, скажем так, какую-то усредненную методичку, и они будут говорить то, что будет в этой методичке. А если говорить, что будет дальше, ну, чем больше, тем хуже ситуация будет у русских, тем больше они будут создавать такого рода провокации. Это вам кажется, что там, если нет каких-то повреждений серьезных, либо там, не дай бог, летальных исходов, то это просто что-то незаметное. Тот, для кого это все делается, он все прекрасно видит, все прекрасно понимает. Если даже брать первый инцидент, то режим Лукашенко, он же сказал, что... Это он же напрямую, точнее, не сказал про то, что это Украина. Это попытка втянуть Беларусь в войну. Кого попытка? Попытка украинцев создать для себя еще большие проблемы? Ну, по-моему, это очевидно, что не так. А вот сказать, что это попытка россиян втянуть нас полностью в войну, они на самом деле просто-напросто не могут. И повторюсь, чем будет хуже ситуация у русских, тем будет больше такого рода провокаций. И в следующий раз это может быть что-то более серьезное. Мы все прекрасно понимаем, о чем идет речь. Спадар Владимир, ну вось просто калі паглядзець, вот медыйна, ну вось так ужо нібыта Путін хоча уцягнуць эту Беларусь у вайну і Лукашэнку. А вот што канкрэтна, якім чынам
капае, умоўна кажучы, Крэмль Лукашэнку, каб ён што зрабіў у гэтых ваенных дзеяннях? Якім чынам Лукашенко можа ўратаваць гэтую вайну для России? Первое – это полностью предоставление, опять-таки, территории Республики Беларусь. Не только там условно для какого-то полномасштабного вторжения с территории Республики Беларусь, но и предоставление своих территорий опять для нанесения ударов по Украине. То есть это инфраструктура военного назначения в том числе. Потому что в таком случае, если запускать условные беспилотники с территории Беларуси, это не обязательно уже должны быть даже шахеды. Это могут быть более простые, более легкие беспилотники. И это в основном с территории Беларуси может наноситься удар по западным регионам Украины, которые, особенно по дорогам или каким-то железнодорожным узлам, через которые идет помощь Украине. Но при этом всем Лукашенко осознает, что если опять начнется такое с территории Беларуси, Украина уже больше молчать не будет, и сразу же Беларусь получит ответный удар, что может привести к дестабилизации системы внутри самой Беларуси. Косвенно на это указывает, например, такая стремительная и достаточно интенсивная подготовка так называемых правоохранительных органов и прочих милиционеров в Беларуси по разгону каких-то уличных акций протеста. То есть, с чего вы вдруг? Нет ни выборов, вы закатываете 6 лет, все у вас хватит. Зачем опять перекрывать центры достаточно крупных городов и отсылкой к 2000 к этому может прийти, если территория будет предоставлена для более серьезных ударов, ну, то есть нанесения ударов по Украине, при этом будут наноситься удары в ответ. Вы кажаце пра тое, што гэта, на вашу думку, правакацыя, і правакацыя, якая можа апынуцца не апошняй, і звяртае на сябе ўвагу, канешне ж, інфармацыйная неразбярыха, тая інфармацыя, которая прыходзіць. Напрыклад, Вальфовіч кажа, што пацярпелыя ў вельмі цяжкім стане ў бальніцы. Праз літаральна момант мы атрымліваем інфармацыю з медыяў, што пацярпелым аказалі дапамогу і адпусцілі дадому. І зноў жа спачатку была інфармацыя, пісалі у прыватнасці дзяржаўныя медыі менавіта пра атаку на аўтобус. Пасля высвятляецца, што гэта, магчыма, і выпадковасць, зноў жа з вуснаў Вальфовіча гэта гучыць. Але я думаю, што самае галоўнае пытанне – гэта бяспека беларусаў. Менавіта так вы закранулі момант. Мы з такім жа пытаннем звярнуліся да нашых гледачоў, ці адменіць Беларусь рэйсы па небяспечнай тэрыторыі Расіі, і тое, што не адменіць, так прагаласавалі 47% нашых гледачоў, 35% кажуць пра тое, што все ж таки адменіць. Але паўстае пытанне, ці такая ж самая небяспека не можа напаткаць беларусаў, не выязджаючы на тэрыторыю Расіі. Ці, на вашу думку, можна спадзявацца падобных правакацыяў і таксама на тэрыторыі Беларусі? Такие ситуации могут произойти и в Беларуси, потому что когда твое воздушное пространство как решето, когда ты даешь возможность пролетам беспилотников через свою территорию, ракетам, ну, безусловно, может произойти все, что угодно. Если говорить, возвращаясь к тому, что вы говорите про пропаганду и рассинхронизацию, ну, им очень тяжело говорить, что да, они все лгут. Ну, то есть они не могут сказать в априори правду, поэтому приходится врать, ну, а там уже у кого, скажем так, больше какого-то ума хватает или там какой-то выдумки, так они это все и преподносят. Но если говорить о безопасности белорусов, знаете, вот, да, Лукашенко не будет беспокоиться о белорусах, и сама система не будет беспокоиться, потому что тогда может быть проблема, то есть никакого, именно с русскими, то есть как это преподнести. Но почему сами белорусы не делают отмену этому? То есть ваша безопасность зависит, и ваша там жизнь, здоровье зависит в первую очередь от вас. Если вы считаете, что вы ничем не рискуете, вы едете по воюющей стране, ну так а чего вы ожидаете? Не отказывайтесь, не едьте туда, и тогда не надо будет, условно, не будет происходить таких вот ситуаций. Но белорусы все равно думают, что они в этот раз проскочат.
что это где-то там, это очень далеко, это не очень сильно интересно, это там прилетает куда-то что-то, мы проскочим. Ну вот не проскакивают. И чем дальше, тем больше будет не проскакивать. Так, ну тут варта адзначыць, што гэтым разам на палову пусты быў толькі аўтобус, ці на палову поўны. Так, это залежыць, як мы глядзім на сітуацыю, што ўжо далёка не все беларусы гатовыя ехаць на поўдзень Расіі. Дзякую вялікі за размову Владимиру Жыгару, прадстаўніку ініцыятывы так былых сілавікоў Белпол. Но мы крочым далей. Так, ну, толькі што вот, спадар Владимир сказаў, што нібыта ўлады беларускія не пераймаюцца насельніцтвам, вось Лукашенко не пераймаецца насельніцтвам, беларусамі, вось, а мы пераймаемся Лукашэнкам. Зараз дакажам гэта наступным матэрыялам. Сапраўды, пакуль у Беларусі выключаюць і знішчаюць рэтрансляторы, а чарговы падбіты аўтобус вяртаецца з Расіі, Александр Лукашенко завяршае сваё азіяцкае турнэ. У Інданезіі бакі падпісалі праграму супрацы да 2030 года, а таксама кантракты больш як на $60 мільёнаў. У асноўным гэта пастаўкі беларускіх калійных угнаенняў. Ну і ў набліжэйшы час Лукашенко мусіць вярнуцца ў Менск, дзе заўтра возьме ўдзел у мерапрыемствах з нагоды 3 ліпеня. Аднак падчас афіцыйнай цырымоніі ў Джакарце многія звярнулі ўвагу не толькі на вынікі перамоваў, але і на тое, як выглядаў кіраўнік Беларусі. Давайте паглядзім без каментара і вяртаемся да агляду жыцця рэгіёнаў. Ну а цяпер да нашай любімай рубрыкі «Жыццё рэгіёну», якую мы робім супольна з калегамі з Багамедыя. Гэтым разам пачынаем ад Пінску. Там мясцовая газета пахвалілася, што ў некалькіх адзінках грамадскага транспарту запрацавалі кандыцыянеры. Але, як удакладняюць самі гараджане, ідзецца пра 6 аўтобусаў з прыкладна 70 у мясцовым аўтапарку. Шукаць іх раёнка прапановвае паводле піктаграмы сняжынкі ў мабільнай праграме «Транспарт BY». Все-таки IT-краіна, што тут скажаш? Пінчукоў новаўвядзенне хутчэй абразіла, чым парадавала. Прынамсі, калі глядзець на каментары, маўляў, ідзе 26-й год, а ў горадзе з насельніцтвам больш за 100 000 чалавек толькі цяпер запрацавала кандыцыянаванне. І то мала дзе. У каментарах раяць не ганьбіць сябе і не рабіць з гэтага навіны. На праблемы з кандыцыянерамі скардзяцца і ў іншых гарадах Беларусі. Гэтак у Берасці заўважылі, што часам у салоне не толькі няма ахалоджвання, а яшчэ і працуе ацяпленне. У Слонеме ў такой сітуацыі аднаму з пасажыраў зрабілася блага. На што аўтапарк адказаў: печка працуе, каб, увага, астуджаць у спёку рухавік. Ну, але прынамсі не гарыць. Дзякуй Богу, прынамсі не гараць. Наступны пункт – Жодзіна. Там толькі што дабудавалі і адкрылі 2 новыя падземныя пераходы. Цяпер іх у горадзе 3. І гэта пры тым, што ў сусветнай урбаністыцы даўно існуе кансэнсус. Падземных пераходаў трэба пазбягаць. Такія канструкцыі спрыяюць аўтамабільнаму руху, але для пешаходаў нязручныя, а таксама менш даступныя для маламабільных людзей, напрыклад, маці з вазкамі. Жодзінцы горача абмяркоўваюць новыя канструкцыі. У соцсетках кажуць, што заганяць людзей у падземныя пераходы савецкая традыцыя. А яшчэ, што пераходы вельмі глыбокія і падымацца з дзіцячымі вазкамі вельмі стомна. Таксама перажываюць, што зімою прыступкі і пандусы могуць абледзянець і падазраюць, што гэты дарагі рамонт не знізіць, а наадварот павысіць рызыку ДТЗ. Некаторым будзе прасцей перабегчы дарогу, чым карыстацца падземным пераходам.
Ну і напрыканцы зірнем на хіт нашай праграмы «Жыцця рэгіёнаў». Што адбываецца ў Бабруйску? Давайте зірнем. Там улады актыўна аздабляюць горад да 639-годдзя. Але далёка не ўсе мастацкія задумы бабруйцы упадабалі ці, прынамсі, зразумелі. Давайте зірнем. На ўездзе ў Бабруйск з'явілася вось такая інсталяцыя. Клумбы у выглядзе жанчын у сукенках. Унізе аздобленыя кветкамі спадніцы, а зверху, ну літаральна, манекены. Некага з бабруйцаў яны нават напужалі. Каля Бабруйск-арэны вока гараджанаў мусіць радаваць 5-метровы букет з яскраваю кветкаваю кампазіцыяй. Але толькі здаля гэта падобна на клумбу, а насамрэч кветкі там штучныя. Некаторым каментатарам гэта нагадала могілкавую атрыбутыку. І яшчэ адзін нечаканы арт-аб'ект – вялікі дэкаратыўны вазон, упрыгожаны акулярамі. Чаму акулярамі? Ніхто не патлумачыў. Туды яшчэ не паспелі высадзіць кветкі, а канструкцыю ўжо нават нехта паспеў пашкодзіць. Ну а цяпер так, з Бабруйска пераносімся ў Брюссель. Беларусь можа стаць адным з галоўных пытанняў еўрапейскай бяспекі ўжо ў найбліжэйшыя месяцы. У НАТО не выключаюць новых спробаў Крамля выкарыстаць беларускую тэрыторыю супраць Украіны. Якой бачаць ролю Беларусі на Захадзе, ці вераць у пагрозу нападу Расіі на краіны Альянсу і чаго чакаюць ад саміту НАТО ў Анкары. Пра гэта Алесь Сіліч пагутарыў з вядомым дзеячам НАТО Джеймі Шэем. Ён займаў шмат пасадаў у Альянсе, а цяпер з'яўляецца аналітыкам. Вы, напэўна, чулі пра ультыматум, які Владзімір Зеленскі выставіў Лукашэнку. Ён сказаў: «Прыбярыце рэтранслятары на мяжы, інакш гэта зробім мы». І даў Лукашэнку тыдзень. Неўзабаве пасля гэтага той самы смелы чалавек, які паводле ўласных словаў лятаў пад бомбамі НАТО, абвясціў пра сваю працяглую замежную паездку. А пасля таго, як Зеленскі заявіў, што ўсе патрабаванні выкананыя, гэтая паездка была скасаваная. Цяжка дакладна сказаць, што насамрэч адбылося. Як вядома, розныя бакі робяць розныя заявы. Адзінае, што я магу сказаць, Украіна вельмі зацікаўленая ў тым, каб Беларусь не была зноў уцягнутая ў гэты канфлікт, нягледзячы на тое, што на яе тэрыторыі размешчаная расійская тактычная ядравая зброя, расійскія войскі гэтых далей. Украінцы таксама занепакоеныя тым, што ва ўмовах адноснага тупіку на Донбасе, хаця расейцы зноў спрабуюць наступаць, Пуцін у нейкі момант можа паспрабаваць зноў адкрыць паўночны фронт, як гэта ўжо было на пачатку вайны, калі ўварванне адбывалася праз тэрыторыю Беларусі. Апошнія прыкметы сведчаць пра тое, што расейцы спрабуюць дзеяць на поўначы, у ваколіцы Чарнігава, але тэрыторыю Беларусі пры гэтым не выкарыстоўваюць. Таму ёсць надзея, што гэтае папярэджанне Зеленскага Лукашэнку пакуль дзеюць. Прынамсі, да гэтага часу Беларусі ўдавалася не браць беспасярэдняга ўдзелу ў вайне. І думаю, заходнія саюзнікі будуць настойваць на тым, каб такая сітуацыя захоўвалася і надалей. Галоўнай падзеяй найбліжэйшага часу ў сферы еўрапейскай бяспекі зробіцца саміт НАТО, што адбудзецца на наступным тыдні ў Анкары. Чаго вы чакаеце ад гэтага саміту? Я думаю, што НАТО хоча, каб гэты саміт прайшоў спакойна і без канфліктаў. Альянс не хоча, каб прэзідэнт Трамп прыехаў туды з крытыкаю саюзнікаў, зноў пагражаў выхадам ЗША з НАТО або вяртаўся да нядаўніх рознагалосіў вакол вайны ў Іране. Таму ціхі гарманічны саміт сам па сабе будзе ўважацца поспехам, бо пакажа, што НАТО па-ранейшаму функцыянуе як трансатлантычны альянс, што Злучаныя Штаты застаюцца ў яго складзе і працягваюць быць актыўным удзельнікам. Дарэчы, ужо добра тое, што Трамп сапраўды едзе ў Анкару, бо яшчэ некалькі месяцаў таму ён даваў падставы сумнявацца, ці ўвогуле возьме ўдзел у саміце. Думаю, генеральны сакратар НАТО будзе рабіць галоўны акцэнт на павелічэнні еўрапейскіх выдаткаў на абарону. Ён скажа Трампу: «Паглядзіце, спадар прэзідэнт, летась у Газе мы пагадзіліся з вашай прапанову аб мэтавым паказніку 5%, і ўжо праз год многія еўрапейскія саюзнікі, у тым ліку Польша і краіны Балтыі, ужо выйшлі на гэты ўзровень, а амаль усе астатнія павялічылі свае абаронныя выдаткі. За апошні год гэтыя выдаткі выраслі яшчэ на 90 мільярдаў еўраў.
долараў. Генеральны сакратар НАТО Марк Рутте нават назваў гэта трыльёнам Трампа. Іншымі словамі, з часу першага прэзідэнцкага тэрміну Трампа ў 2016 годзе краіны НАТО дадаткова скіруюць на абарону 1 трыльён долараў. Пасыл будзе просты. Спадар прэзідэнт, еўрапейцы, надзейныя саюзнікі. Яны бяруць на сябе ўсё большую адказнасць, робяць свой унёсак, і гэта ў значнай ступені ваша гісторыя поспеху ў НАТО. Другой важнай тэмой саміту, на мой погляд, станецца ператварэнне фінансавых рэсурсаў у рэальныя вайсковыя магчымасці. Бо ваяваць можна не 100-доларовымі ці 100-еўравымі купюрамі, а танкамі, самалётамі і беспілотнікамі. На палях саміту ў Анкары пройдзе буйны форум абароннай прамысловасці, дзе многія кампаніі абвесцяць пра новыя кантракты і інвестыцыі. Гэта павінна паказаць, што абаронная прамысловасць ужо рэагуе на павелічэнне бюджэту і нарошчвае вытворчасць. І вядома, на саміце будзе прысутнічаць прэзідэнт Зеленскі. Саюзнікі разлічваюць абвясціць аб вылучэнні ўкраіне 70 мільярдаў долараў дапамогі ўжо сёлета. У расійскіх СМІ цягам апошняга года вельмі шмат разважаюць пра магчымы удар Расіі па НАТО. Я маю на ўвазе, што найчасцей гаворка ідзе пра краіны Балтыі або Польшчу. Ці верыце вы ў такі сцэнар? І ці не баіцца Пуцін атрымаць удар па галаве ў адказ? Так, але праблема ў тым, што за апошнія 2 дзесяцігоддзі Расія зрабіла дзве вельмі важныя рэчы. Па-першае, яна стварыла вельмі магутныя наступальныя ўзброеныя сілы, прызначаныя для вядзення агрэсіўнай вайны. Мы ўжо бачылі гэта ў Грузіі, а цяпер у яшчэ большай ступені бачым ва ўкраіне. Калі Расія не збіраецца пагражаць сваім суседзям, то навошта яна траціць на абарону больш за 7% свайго ВУП? Гэта ўдвая больш за мэтавы паказнік НАТО. Навошта яна мадэрнізуе свае ядравыя сілы і звычайныя ўзброеныя сілы? Навошта нарошчвае наступальны вайсковы патэнцыял? Міралюбная краіна так сябе не паводзіць. У яе ёсць вайсковая паліцыя, міратворчая місіян, абарончыя падраздзяленні. Таму, калі вы займаецеся вайсковым планаваннем у НАТО, вы міжволі задаецеся пытаннем, якія сапраўдныя намеры стаяць за ўсім гэтым. Гэта першае. Па-другое, Расія працягвае вельмі агрэсіўную рыторыку, паказваючы НАТО як галоўную пагрозу для сябе. Менавіта гэты наратыў стаўся адным з галоўных апраўданняў вайны супраць Украіны. Мы не ведаем, ці мае Пуцін намер заўтра напасці на НАТО, але сутнасць разумнага абароннага планавання ў тым, каб зрабіць усё, каб гэтага не адбылося, пазбавіўшы Пуціна такой магчымасці. Стрымліванне азначае, што Пуцін кожную раніцу павінен глядзець на НАТО і казаць сябе: не сёння, сёння не той дзень, не сёння, і трэба зрабіць усё, каб гэтае не сёння працягвалася як мага даўжэй. Бо калі гэтага не зрабіць, вы пакідаеце Пуціну выбар, пакідаеце яму варыянты дзеянняў і новыя магчымасці. А чалавеку з такім агрэсіўным мінулым, як у Пуціна, нельга пакідаць такія лёгкія магчымасці. Іх трэба закрываць. Менавіта таму, на мой погляд, НАТО сёння рухаецца ў правільным кірунку. Маё апошняе пытанне. Цяпер Расія, у тым ліку Масква, літаральна ў агні. Гараць нафтаперапрацоўчыя заводы, прамысловыя прадпрыемствы ды іншыя аб'екты. Як вы мяркуеце, цяперашняя стратэгія ўкраіны, заснаваная на выкарыстанні танных беспілотнікаў, гэта ўжо новая форма сучаснай вайны, якая аказваецца больш эфектыўнай за дарагія самалёты і танкі. І ці не варта краінам НАТО больш інвеставаць менавіта ў такі від узбраення? Ёсць і праблема, Александр. Ці здольна Украіна падтрымліваць такі ўзровень уздзеяння цягам многіх гадоў, каб гэта сапраўды змяніла разлікі Пуціна? Іншымі словамі, ці існуе той узровень эканамічных стратаў, пасля якога ён скажа: «Усё, я больш не магу працягваць», але пакуль Пуцін працягвае вайну. Мы бачым, што Пуцін працягвае набіраць новых салдатаў. Мы таксама бачым, што расійская армія зноў актывізавала наступальныя дзеянні ва ўкраіне, у тым ліку на Донбасе. І яшчэ адна важная рэч. Нават сур'ёзныя эканамічныя страты Расіі пакуль не змяняюць сітуацыю на полі бою. Украіна па-ранейшаму застаецца ў абароне і сёння не бліжэйшая да вызвалення ўсёй сваёй тэрыторыі, аднаўлення суверэнітэту, чым была ў 2022 годзе. Пакуль што гэтыя ўдары не даюць Украіне магчымасці самой перайсці ў шырока
шырокамаштабны наступ. І гэта застаецца адной з галоўных праблемаў, перад якімі стаіць украінская армія. Наносіць Расіі шкоду – гэта добра, але як прымусіць яе пакінуць акупаваную тэрыторыю – гэта ўжо зусім іншае пытанне. Танька, Олесь. Спадарства, на гэтым завяршаем нашае выданне. Для вас працавалі Анастасія Русецкая, Алесь Залеўскі. Зычым спадарству добрага вечара. Пакуль.